У Беларусі памілавалі 32 чалавек перад 3 ліпеня, большасць з іх палітвязні. Затое амаль 200 чалавек затрымалі на музычным рэйве. Таксама папярэджваем пра міліцэйскія рэйды на вялікія выходныя. Расійскіх жа рэтранслятораў у Беларусі больш няма. Украіна іх знішчыла, заяўляюць у аб'яднаным пераходным кабінеце. І будьце пільныя, надвор'е працягвае здзіўляць. Вітаю, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Беларусі памілавалі 32 чалавек, з іх 28 палітвязні. Сярод памілаваных 20 жанчын і 12 мужчынаў. Адпаведны указ падпісаў Лукашенка. У тэлеграм-канале прэс-службы Лукашэнкі адзначаюць, што рашэнне аб памілаванні прынялі, маўляў, зыходзячы з прынцыпу гуманізму ў дачынення асуджаных і іхных сем'яў. Усе палітвязні нібыта звярнуліся з хадайніцтвам аб памілаванні, прызналі сваю віну і выказалі раскаянне. У Бабруйску следчы камітэт праводзіць правяранне пасля таго, як аднагадовая дзяўчынка атрымала цяжкія апёкі кіпенем. Паводле папярэдняй інфармацыі, бацька ўключыў электрачайнік, але калі на імгненне адышоў, дзіця пацягнула за край кухоннага ручніка. Чайнік перакуліўся і кіпень абліў дзяўчынку. Дзіця тэрмінова шпіталізавалі. Паводле медыкаў, стан дзіцяці цяжкі, але стабільны. Пагрозы жыццю цяпер няма. У следчым камітэце адзначылі, што сям'я, дзе выхоўваецца 3 дзяцей, характарызуецца станоўча. На Салігорскім жа вадасховішчы мясцовыя жыхары 1973 і 74 гадоў нараджэння адпачывалі на беразе, а потым захацелі даплыць да супрацьлеглага боку вадаёму. Прыкладна за 200 метраў ад берага яны адчулі сябе дрэнна і ўжо не маглі самастойна працягваць заплыву. На шчасце, іх своечасова заўважылі ратавальнікі. Яны хутка дабраліся да мужчынаў на чоўне і даставілі іх на бераг. Новаўвядзенні для тых, хто збіраецца ў Індыю. Пасажырам Белавія, якія накіроўваюцца ў гэтую краіну, перад вылетам трэба запоўніць электронную дэкларацыю аб стане здароўя. Зрабіць гэта неабходна на партале Air Suvidga 2.0, не раней, чым за 24 гадзіны да ўезду ў Індыю. Дакумент варта раздрукаваць або захаваць у тэлефоне, бо яго могуць запатрабаваць адразу пасля прылёту ў аэрапорце. Цяпер Белавія лятае з Менску ў Дэлі адзін раз на тыдзень. Новыя патрабаванні індыйскія ўлады ўвялі пасля ўспышкі ў Конга і Угандзе заражэння вірусам Бундзібуджа, адным з відаў віруса Эболы. У дэкларацыі неабходна пазначыць гісторыю падарожжаў за апошнія 3 тыдні, магчымыя кантакты з хворымі і наяўнасць сімптомаў захворвання. З'явіліся падрабязнасці разгону рэйву на Лібоцкай пушчы. Паводле праўладнага тэлеграм-каналу, сілавікі затрымалі тады ажно каля 200 чалавек. Маўляў, у ноч на 22 чэрвеня міліцыянты атрымалі шматлікія паведамленні пра гучную музыку і вялікае скопішча людзей у лесе ў Стаўбцоўскім раёне. На месцы сілавікі пабачылі палаткавы лагер, сцэну і удзельнікаў, цытата, нелегальнага рэйву. Міліцыянты кажуць, што выявілі арганізатараў і ўсіх удзельнікаў рэйву. Паводле іхнай версіі, некаторыя удзельнікі былі ў стане наркатычнага ап'янення, а ў палатках нібыта знайшлі амфетамін. З арганізатарамі сілавікі запісалі так званае пакаяннае відэа. Ну і ў працяг тэмы. З 3 да 5 ліпеня да вас могуць завітаць нязваныя госці. Менская міліцыя абвясціла пра маштабныя прафілактычныя рэйды. Міліцыянты будуць наведваць месцы жыхарства людзей, якія, цытата, патэнцыйна могуць стварыць пэўныя праблемы. У тым ліку тых, хто раней быў пад судом. Таксама на выходных міліцыя ўзмоцніць кантроль каля вадаёмаў. Запланаваныя рэйды па месцах несанкцыянаванага купання. За апошнія 2 тыдні толькі ў сталіцы і ваколіцах патанулі 6 чалавек. За што толькі ў Беларусі не заводзяць крымінальныя справы. На Віцебшчыне 2 жыхароў Сенінскага раёну будуць судзіць за незаконную рыбалку. Паводле пракуратуры, мужчыны ва ўзросце 54 і 63 гадоў на самаробным вяслярным чоўне рыбачылі на возеры Вялікае Святое з 19 да 21 красавіка у перыяд забароны на лоўлю рыбы. З дапамогаю 3 рыбалоўных сетак яны здабылі 10 залатых карасёў, нанесеную навакольнаму асяроддзю шкоду ацанілі больш як на 8 тысяч беларускіх рублёў. Гэтую суму абвінавачаныя добраахвотна кампенсавалі, аднак супраць іх усё ж распачалі крымінальную справу, матэрыялы якой ужо перададзеныя ў суд. А вы як думаеце, хапіла б гэтым рыбакам проста штрафу? Дзяліцеся сваім меркаваннем у каментарах.
Прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе абароны і нацыянальнай бяспекі Вадзім Кабанчук заявіў, што рэтрансляторы на беларуска-украінскай мяжы знішчаныя украінскімі дронамі. Маўляў, фізічна гэтых рэтранслятораў, што выкарыстоўваліся для навядзення расійскіх дронаў, больш не існуе. Пры гэтым Кабанчук не ўдакладніў крыніцы інфармацыі. Кабанчук таксама пракаментаваў заяву намесніка міністра замежных спраў Беларусі пра магчымасць выкарыстання ўсяго патэнцыялу ў выпадку парушэння мяжы з боку Украіны. Паводле Кабанчука, мова пагрозаў у дачыненні Кіева можа прывесці да небяспечнай эскалацыі. Ён папярэдзіў, што ў выпадку ўзаемных удараў пад пагрозаю можа апынуцца крытычная інфраструктура Беларусі і жыцці беларускіх вайскоўцаў. На беларуска-польскай мяжы затрымалі 2 грамадзянаў Беларусі, якіх сілавікі падазраюць у парушэнні памежнага рэжыму і правілаў выкарыстання беспілотнікаў. Паводле берасцейскай памежнай групы гэта адбылося ў ноч на 25 чэрвеня ў памежнай зоне. На месцы памежнікі знайшлі аўтамабіль, самаробны мультыротарны дрон, пульт кіравання, 8 акумулятараў, ноутбук са спецыяльным праграмным забеспячэннем і антэну. Усё абсталяванне сканфіскавалі для правядзення экспертызы. У дачыненні затрыманых распачалі адміністрацыйны працэс. Ці былі гэта патэнцыйныя кантрабандысты, не паведамляецца. Затрыманым таксама могуць інкрымінаваць парушэнне правілаў выкарыстання паветранай прасторы і незаконныя дзеянні з цывільнымі беспілотнікамі. Нагадаю, пасля зменаў беларускага заканадаўства ў 2023 годзе фізічным асобам забаронена ўвозіць, захоўваць, эксплуатаваць і вырабляць цывільныя дроны. У Круглянскім раёне ўладкавалі пад'езд да могілак вёскі Варгуццева. Што праўда, для гэтага спатрэбілася ўмяшанне КДК. Падставаю паслужыў зварот мясцовага жыхара, які паскардзіўся на дрэнны стан адзінай дарогі да могілак. Частка пад'езду праходзіла праз забалочаную мясцовасць, рэгулярна падтаплялася, а цяжкая тэхніка яшчэ больш разбівала пакрыццё. Працаўнікі камітэту дзяржкантролю Магілёўскай вобласці паехалі на месца і пацвердзілі, што праблемны ўчастак патрабуе больш сур'ёзнага развязання, чым звычайная падсыпка. У выніку мясцовыя ўлады арганізавалі аб'езную дарогу вакол забалочанага ўчастку. Сябры, як бачым, звароты грамадзянаў усё яшчэ працуюць, таму не саромейцеся звяртацца, калі вас нешта не задавальняе. У Менскай вобласці пачалі жніво. Вось як на адным з палёў гаспадаркі Кухчыцы Клецкага раёну праводзілі старажытны абрад зажынкі. Без каментара. Добрый день, Нилка золотая! Дай добрый урожай собрать, да в добрую минуту зажиночки распочать! Ой, Насточка, давай мне стужечку. Да Бог дал, зажиночки были хорошие, без дождика, только с сонейком. Ось! Ой, який снапочок отримався. Ой, Боже, дай, допоможи нашому господарю, каб добрий хліб був. Сябры, будьце пільныя. На заўтра аб'яўлены аранжавы ўзровень небяспекі. Чакаюцца навальніцы, моцныя дажджы, шквалісты вецер з парывамі да 15-20 метраў за секунду. Удзень паветра прагрэецца да плюс 30 градусаў. На гэтым развітваюся. Стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.